У год малой радзімы, на малой радзіме Тадеуша Касцюшкі мы з вами поставили яму помнік. Поставіць гэты помнік было і лёгка, і цяжка. Цяжка, бо трэба прайсці складаны шлях ад задумы да рэалізацыі. А лёгка, бо за плячыма было 700 чалавек, 700 ахвярадаўцаў і сотні тысячы прыхільнікаў. І, гледзячы на велічны помнік, на ваши натхнёныя счастливые твары, я сёння мару про тое, што неўзабаве мы збярэмся на адкрыццё яшчэ аднаго помніка, таксама нашаму нацыянальнаму герою Кастусю Каліновскаму.